История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. Добрый день, дорогие слушатели. У микрофона Арсений Ермолович. 26 ноября 1930 года родился писатель Владимир Короткевич. Его часто ставят в один ряд с такими классиками белорусской литературы, как Янка Купала, Якуб Колас и Максим Богданович. Короткевич первым обратился к жанру исторического детектива. Его наиболее известные романы «Колосья по терпом твоим», «Черный замок Ольшанский» и «Дикая охота короля Стаха». В следующем году у писателя был бы юбилей – 90 лет. По этому случаю ряд белорусских издательств решили выпустить книги как самого Короткевича, так и о нем. Сегодня у нас в гостях главный редактор издательства «Мастацкая литература» Виктор Шнип и заведующая редакцией литературы, искусства и культурологии издательства «Белорусская энциклопедия» имени Петруся Бровки Ольга Давидович. «Мастацкая литература» в 2020 году выпустит 19 и 20 тома запланированного 25-томного издания работ Короткевича. Подробнее Виктор Шнип. Идентичность. Почему именно 2020 год? Планавалася сапраўды ў 2020 годзе выпусціць апошні том Владимира Короткевича. Але нашы складальнікі Анатоль Верабей, які быў ініцыятарам гэтага выдання збору твораў у 25 томах, ён пралічыў это ўсё і у 2012 годзе выйшаў першы том. У гэтым першым томе было ўсё распісана, у якім годзе ўсё выходзіць. Але мы, працуючы ў выдавецтве, яму таксама гаварылі, што наўрад ці паспеецца. Это зразумела, што Владимир Короткевич, здаецца нам усім, што вядомы, што ўсе яго творы тут недзе на паверхні. Говорыцца, ідзі, бяры, перавыдавай. Атрымалася так, што некаторыя сапраўды тамы першы, другі, там калі паэзія і проза, якая стала класікай беларускай літаратуры, якую усе перачытывалі і перачытваюць і перавыдаюць. Яна знаёмая, але калі пачалі глядзець архівы, шмат чаго пазнаходзілі таго, што не друкавалася. Это асабліва кінасцэнарыі, сцэнарыі, перапіска, укладальнікі. Яны думалі, усё вядома, але Владимир Семёнович быў такім чалавекам, які быў вельмі кантактны, які адгукаўся на лісты сваіх чытачоў, сваіх прыхільнікаў. І таму, калі тыя людзі, з якімі ён кантактаваў у свой час, убачылі гэтыя першыя тамы і прачыталі, што там будзе, адразу пачалі звяртацца да укладальнікаў, да рэдкалегіі са сваімі прапановамі і паслугамі. За гэтага той тэмп працы, які планаваўся, ён, на жаль, крышку затармазіўся. Затармазіўся не таму, што лянотныя, а таму, што шмат новага з'явілася, якое нельга было проста адкінуць, адмовіцца, сказаць, што гэта пасля некалі выдадзім. Словом, так атрымалася. Таму у 2020 годзе у юбілей Владимира Короткевича выйдуць тамы 19 і 20. Яшчэ застанецца 5 тамоў, я думаю, это будзе 21 і 22 год. В общем, збор твораў Короткевича расцягнуўся на 10 гадоў. Гэта праца сапраўды вялікая, сур'ёзная, таму ніхто не спяшаўся. І, дарэчы, як звычайна, зборы твораў рыхтуюцца інстытутам літаратуры, а гэтая была такая прыватная ініцыятыва, і на тытуле ўсіх выданняў збору твораў Короткевича напісана «Беларускі дзяржаўны універсітэт, філалагічны факультэт». Это такая ініцыятыва, якая была падтрымлена Міністэрствам інфармацыі, выдавецтвам «Мастацкая літаратура» і універсітэтам. І яна, як бачыце, паспяхова выконвалася. Дарэчы, першыя тамы, у якіх прымаў актыўны ўдзел Адам Мальдзіс, і была такая прапанова, што зрабіць падпіску. І сапраўды была падпіска, яна і па сённяшні дзень цягнецца на тамы, якія наперадзе можна падпісацца, загадзя аплаціўшы рахунак тома. Таму робіцца ўсё так, як трэба.
А может, Краткевич в других каких-нибудь более крупных изданиях присутствует в проектах белорусской классики? Ну, ведаеце, у нас Караткевич нашим дзеткам гэта такая серыя тоненькія кніжачкі, але яны таксама вельмі запатрабаваныя. Караткевич там выходзіў і будзе выходзіць, ось і казкі у зборніках друкуюцца, але ведаеце, выдаючы збор твораў Караткевіча ў 25 тамах, нам, ну як называецца, калі можна так сказаць, не выпадае яшчэ нешта дадаткова выпускаць Караткевіча. Тыраж немалы, але не параўнаць з тымі часамі, бо часам нам некаторыя тыя, хто любіць Караткевіча, хто фанаты Караткевіча, яны маюць 8-томнік у 9 кнігах. У свой час выходзіў адразу недзе 80-е гады. Гэта тады выйшла, па-мойму, тыражом 20 тысяч ці 50 наогул тысяч, гэта 8-томнік у 9 кнігах. Ён па сённяшні дзень многімі, ну, ва ўсіх тых, хто чытае беларускую літаратуру, ён захоўваецца, гэта, як говорится, багацце многіх бібліятэк хатніх, так, вось это. Ну, таму гэтыя вось нашыя пакупнікі, якія маюць 8-томнік, параўноўваюць, і часам бывае гавораць, а навошта было гэтыя ўсе варыянты друкаваць? Нам галоўнае, каб былі творы. Ну, але гэта такая праца таксама карысная, бо трэба дзякаваць Богу, што з'явіліся вось Анатоль Верабей і яго сябры, якія ўзяліся за гэту працу і зрабілі. І шчаслівы Караткевіч, што ёсць у яго такія вось чытачы і прыхільнікі, бо у нас в беларускай літаратуры вельмі шмат пісьменнікаў, якія таксама варты цудоўных выданняў, але часам бывае так, што каб зрабіць добрую кнігу, такую нейкую грунтоўную, няма каму гэтым заняцца. Пісьменнікі думаюць пра сябе, пра свае творы, даследчыкаў не так і шмат, і тым больш з кожным годам наша літаратура папаўняецца не толькі новымі паэтычнымі творамі тых, каму ўжо 40, 50, 60 гадоў, 70 класікі, а цудоўныя творы пішуць маладыя, якім 20-30 гадоў. Таму іх таксама трэба падтрымоўваць, і у іх ёсць свой чытач. І гэта вельмі добра, што наша беларуская літаратура не забываецца, нашы пісьменнікі наогул сучасныя не забываюцца і пра Караткевіча, і падтрымліваюць тыя традыцыі, якія заклаў Владзімір Караткевіч. Дзякуючы Владзіміру Караткевічу многія прыйшлі да Беларусі, калі можна так сказаць, да беларускай мовы, да беларускай гісторыі, і гэта вельмі і вельмі каштоўна. Акрамя ўсяго, ёсць пісьменнікі, якія працягваюць традыцыі Караткевіча. Гэта і ось нядаўна памершы Леонід Дайнека, на жаль, ён не напісаў то, што планаваў столькі твораў, і многа, можна шмат імёнаў называць. Это і маладзейшы Вітаўт Чаропка, Владзімір Арлоў, Людміла Рублеўская, і імёны яны самі за сябе гавораць, але усе, говорится, выйшлі з Караткевіча, тыя, хто піша гістарычную прозу, і слава Богу, што у Владзіміра Караткевіча эта проза на высокім узроўні, і таму усе, хто пачынае пісаць, яны стараюцца быць не горай. І тым больш, калі прыносяць гэтыя творы аўтары ў выдавецтва, мы глядзім, каб не ніжэй, чым Караткевіча было. Конечно, Караткевіча ніхто не дацягне і не перасягне, але раўняцца трэба, ёсць на што раўняцца. Чисто ваше мнение хотел бы узнать. А как вы считаете вообще, какое место Караткевич занимает в белорусской литературе и какую роль он сыграл в развитии? Караткевич у беларускай літаратуры займае вядучую роль. Зразумела, Янка Купала, як у «Голас», Максім Богданович, Васіль Быкаў, Владзімір Караткевич. Вось нават ён не меў афіцыйна звання народнага пісьменніка, але ён на сённяшні дзень гэта адзін з самых народных пісьменнікаў на ўзроўні Купалы, Коласа, Богдановича, Васіля Быкава. 5 чалавек, якія нашы класікі, на якіх гэта ўсё трымаецца. Наша літаратура багатая, і, думаю, з гадамі імя Владзіміра Караткевіча, толькі, на жаль, ён пражыў непоўных 54 гады. Ён мог бы і дажыць да 80, это дакладна. Уяўляеце, колькі ён бы твораў бы напісаў, якія мы былі б багатымі, але лёс, Бог, як говорится, дае столькі табе гадоў, сколькі дае. І гэты час твой, як ты яго скарыстаеш, ці ты будеш, напісаўшы адзін твор і хадзіць задзёршы нос, ці ты будеш працаваць і працаваць і працаваць. Таму нашым маладым трэба браць прыклад з Владзіміра Караткевіча, працаваць сур'ёзна і, зразумела, думаючы пра тое, што як твоё слова адгукнецца сярод чытачоў. Караткевіч — это велічыня, гэта
вяршыня. Гэту вяршыню бачым не толькі мы, але увесь свет. Чым далей будзе гэта час ісці, тым гэта вяршыня будзе больш такой яркай. І вось дзякуючы гэтым 25 тамам, якія рана ці позна выйдуць, і ўсе зразумела ацэняць, і той, хто мае яшчэ нешта ў сябе, прыхаваўшы, той, магчыма, і пашкадуе, што не аддаў гэту кніжку ў 25 томнік. Але гэта збор твораў, гэта не поўны збор твораў. Поўным збор твораў, відаць, ніколі не будзе, бо творчыя людзі не толькі застаюцца ў сваіх творах, а застаюцца ў аўтографах, на кнігах. А Владзімір Караткевіч, я думаю, вельмі шмат падпісваў кнігі сваім чытачам. Я з прыемнасцю ўспамінаю некалькі сустрэч з Караткевічам у цэнтральнай кнігарні, куды ён прыходзіў, чакаючы, відаць, калі яго новая кніжка выйдзе. Мы шчаслівыя, што маем такіх вот творцаў, як Караткевіч і падобных яму, што мы яго сучаснікі і маем вось магчымасць на сённяшні дзень гэтых 25 тамоў рыхтаваць да друку. Конечно, нехта, калі будзе глядзець, знойдзе, што а чаму гэта далі, а чаму так, не трэба было такія каментары пісаць. Ну, але работа, яна зробленая. Зробленая, і тыя творы, якія будуць ужо пасля друкавацца без каментароў, гэта яны горшымі не стануць ад таго, што былі ў свой час гэтыя каментары. Гэта своеасаблівае выданне, збор твораў. Таму, думаю, да юбілея, да 90-годдзя мы выдадзім чарговыя тамы, як я сказаў, ужо у серыі 100 вершаў беларускую песню Владзіміра Караткевіча, а іншыя выдавецтвы, я думаю, таксама не будуць у баку ад гэтага юбілея. Как вы считаете, насколько историческая проза Караткевича повлияла на осознание людей себя белорусами, причастными к белорусской истории? Так, ведаеце, дзякуючы Караткевічу, тыя чытачы, якія чыталі Караткевіча, адкрывалі для сябе Беларусь рыцарскую, дзе рыцары, дамы, дзе Еўропа, дзе беларусы ходзяць не ў лапцях, дзе ёсць сапраўдныя беларусы, гэта не пан з сахі і касы, а рыцар, які бараніў сваю краіну. І гэта не выдумка, Караткевіч не прыдумаў. Ёсць артефакты, якія стаят на зямлі, гэта замкі, хай разбураныя, але яны стаяць. Гэта храмы, гэта летапісы, наша гісторыя. І Владзімір Караткевіч у сваіх творах рамантызаваў гісторыю. Дзякуючы свайму таленту, ён, пішучы пра гісторыю і нешта, зразумела, мастацкі твор, ёсць мастацкі твор. Там ёсць доля праўды гістарычныя, але гэта не дакументальныя творы, а гэта мастацкія, дзякуючы якім чытач, чытаючы гэтыя творы, яшчэ больш фантазіраваў і, як называецца, бачыў, адкрываў для сябе Беларусь. І яму хацелася яшчэ нешта знайсці пра Беларусь. Дзякуючы Караткевічу кожны ішоў да той Беларусі, у якой мы сёння жывём, якую ведаем, якую яшчэ будзем штогод адкрываць, якую будзем адбудоўваць, каб нашы нашчадкі пасля нас узгадывалі, што вось гэта быў час Владзіміра Караткевіча, вось это тады жыў мой бацька, жыў мой дзед, і тады Караткевіч пісаў, і на сённяшні дзень, дзякуючы таму часу, аднавіліся замкі там і там і там на нашай зямлі. Я думаю, што гэта так і будзе, бо чым больш праходзіць гадоў, вот мы бачым Лідскі замак, і Мірскі ўнадноўлены, і Нясвіж, усё гэта з цягам часу і астальное ўсё будзе так адноўлена, бо ёсць што аднаўляць. Гэта сёння нехта можа быць гаварыць, ай, навошта гэта ж не тое, але калі ты бываеш і ў Еўропе, ты бачыш, вось стаіць будынак. Гавораць, ён 12 стагоддзя. У 12 стагоддзі ён быў збудаваны, але у 18 стагоддзі разбураны, а ў 20 адноўлены. Гісторыя. Але ён такі ж самы, як быў на пачатку. Таму у нас, я думаю, з'явяцца і грошы, і ўсё, і гэта будзе адноўлена. І дзякуючы Владзіміру Караткевічу выхоўваюцца тыя будаўнікі, рэстаўратары будучых шэдэўраў, якія былі на нашай зямлі. Идентичность. Белорусская энциклопедия в следующем году выпустит первое энциклопедическое издание про Караткевича. В нем будет как биографическая справка, так и сведения о произведениях писателя и критическая литература, рассказывает Ольга Давидович. Идентичность.
Почему для издания был выбран именно Владимир Короткевич и почему именно 2020 год? Калі дазволіце, я буду адказваць на беларускай мове. Пра Караткевіча магу распавядаць толькі па-беларуску. 2020 год будзе юбілейным. 26 лістапада спаўняецца 90 гадоў споўніцца 90 гадоў з дня нараджэння Владимира Семёновича. Мы вырашылі чым не да года, каб падрыхтаваць такое выданне. Дарэчы, наше выдавецтва ўжо мае вопыт падрыхтоўкі такіх кніг. Год таму мы падрыхтавалі трохтомную персанальную энцыклапедыю Янка Купала, і яна была выдадзена якраз да 135-годдзя з дня нараджэння нашага песняра. Хачу зазначыць, што гэта вось выданне, менавіта трохтомная энцыклапедыя Янка Купала ў гэтым годзе атрымала гран-пры 16-го міжнароднага конкурсу «Дзяржава-удзельніца ЦНД. Мастацтва книги». А это будет скорее биографическая энциклопедия или она в какой-то мере будет рассматривать отдельное произведение Короткевича, их историческую подоплеку? Хочу зазначыць, што мы рыхтуем не энцыклапедыю, а энцыклапедычны даведнік. Можна сказаць, што гэта будзе першая такая своеасаблівая прыступка да паўнавартаснай энцыклапедыі Владимира Короткевича ў будучым. Зноў жа зазначу, што такі вопыт быў у 1986 спачатку быў выдадзены энцыклапедычны даведнік Янка Купала, а пасля ўжо вось у 2017 мы распачалі выданне трохтомнай энцыклапедыі Янка Купала, менавіта энцыклапедыі. І мне здаецца, што вопыт у нас такі неблагі атрымаўся, усё пайшло толькі на карысць. І вельмі прыемна, што у гэтым плане, што навіна падрыхтоўцы энцыклапедычнага даведніка выклікала зацікаўленасць з боку навукоўцаў рэгіянальных вузаў. Гэта выкладчыкі брэсцкага, віцебскага, гродзенскага, гомельскага, магілёўскага, мазырскага і нават полацкага універсітэтаў, ну і іншых навучальных устаноў. Энцыклапедычны даведнік будзе змяшчаць артыкулы, які тычацца жыцця і творчасці класіка. Будзем распавядаць пра асобы, месцы, дзе бываў Владимир Семёнович. Будуць крытычныя артыкулы аб асобных творах. Асобна мы вылучылі гэта раманы, аповесці, больш такія буйныя творы, скажем, Владимира Семёновича. Аглядныя артыкулы будуць прысвечаны паэтычнай творчасці, апавяданням, эссе, нарысам, казкам письменника. А на ваш взгляд, какое место вообще Короткевич занимает в белорусской литературе? Какую роль он сыграл в ее развитии? Владимир Короткевич – это классик беларускай літаратуры, прызнаны ўжо класік беларускай літаратуры. Таму тут вызначаць яго месца вельмі цяжка сярод іншых класікаў. Ды можа і не варта. А вось пра творчасць можна сказаць, што яна сыграла важную ролю ў развіцці беларускай літаратуры і ў першую чаргу ў развіцці гістарычнага романа. Среди каких имен, может, на каком месте, вот если брать классика белорусской литературы, вы бы его поставили? И вообще в плане вклада в белорусскую национальную идею? Цікавае пытанне. Мабыць, на дастойнае месца, таму што ён сапраўды зрабіў важкі ўнёсак у развіццё беларускай нацыянальнай культуры, як і тых, хто ішлі паперадзе яго. Гэта Купала, Колас, Богданович, ну і іншыя геніі беларускага слова. Владимира Короткевича иногда сравнивают с Вальтером Скоттом, что последний сделал для формирования английского национального сознания, то и для формирования белорусского сделал Короткевич. Это так, на ваш взгляд? Так, згодна. Што варта тут зазначыць, што Владимир Короткевич праз свае творы здолеў абудзіць народную памяць, годнасць беларусаў, пашану да свайго гістарычнага мінулага і, канешне, да мовы. Як пісьменнік ён пранікаў у сутнасць, дух эпохі, паказваў тагачаснае жыццё. Сам Короткевич зазначаў, я зусім нядаўна прачытала, што без гістарычнага рамана, гістарычнай літаратуры ўвогуле не можа абудзіцца нацыя. Бо самапавага, якая з'яўляецца вечнай каштоўнасцю чалавецтва, не можа ўзнікнуць без пачуцця гістарызму, без спакойнага гонару за сябе. Сёння многія выдаўцы задаюцца пытаннем, як абудзіць чытацкую цікавасць да беларускай кніжкі. І зноў-такі Короткевич яшчэ ў 80-е гады зазначаў, даваў адказ на гэтае пытанне. Просто трэба ствараць кнігі з займальным сюжэтам, распавядаць пра яркае, незвычайнае, таямнічае. І, дарэчы, такіх сюжэтаў у нас у гісторыі хапае, толькі трэба пастарацца знайсці гэта, не ленавацца. І мы чыталі, чытаем і будзем чытаць, мне здаецца, Короткевича, нашы дзеці будуць чытаць у арыгінальнай беларускай мове. І пра гэта сведчаць і продажы твораў Короткевича, якія стаяць у лідарах у наших книжных крамах. А на ваш взгляд, вообще наследию Короткевича достаточно внимания уделяют? И чего можно было бы сделать больше? Я не могу казаць на ўсіх. На мой погляд,
Так, дастаткова кнігі выдаюцца, кнігі купляюцца. А са свайго боку мы вось пабачылі, што не хапае вось паўнавартаснага на сённяшні дзень энцыклапедычнага даведніка. Сапраўды, мы знаем шмат твораў, мы штосьці чыталі крытычны матэрыял, але мы мала ведаем пра асобу. З кім стасаваўся Владзімір Сямёнович, куды ездзіў, што яго цікавіла і гэтак далей. Спадзяюся, што гэта ўсё мы зможам ахапіць у энцыклапедычным даведніку нашым. То есть вы имеете в виду, что книги самого Краткевича раскупаются? Да, так. Не буду казаць пра гэты год. У мінулым годзе, у 2018 па продажы у сетцы крамаў Белкнігі яны былі на першым месцы. А критической литературы, там, скажем, ну, опять же, исследования с какой-нибудь литературоведческой точки зрения? Ну, так само, мне здаецца, калі цікавы творы, то цікава і крытычны матэрыял пачытаць пра гэты твор, дазнацца нешта больше. Таму, я кажу, менавіта вось той, што тычыцца самой асобы, мы мало ведаем. Ну и последний вопрос, который мы задаем всем гостям передачи «Идентичность». Лично для вас, что такое быть белорусом? Цікавае пытанне. Чамусьці першае слово, якое прыходзіць мне ў галаву, гэта сумленне. Сумленне, каб тое, што это наша спрадвечнае ўсё ж такі, каб усе нашы справы, ад чаго мы адыходзім, каб ўсё, пра што мы гаворым, яно падмацоўвалася нашымі справамі. І, дарэчы, зноў-такі у Владзіміра Сямёновича так і было. Калі ён казаў, што любіць мову, ён яе любіў, ён на ёй пісаў. Калі ён цікавіўся гісторыяй, ён гэта паказваў у сваіх творах, у сваіх даследаваннях. Идентичность. Сегодня мы поговорили с Виктором Шнипом и Ольгой Давидович о наследии белорусского писателя Владимира Короткевича. Передачу можно будет послушать в любое время на YouTube-канале «Культурная панорама Радио Беларусь» в плейлисте «Идентичность». Там также можно будет найти полное интервью с Виктором Шнипом. С вами был Арсений Ермолович. До встречи через неделю. Идентичность.